3, 4. Та-дам! Доброго ранку, сябры! Привітання, дівчинки і хлопчики! Салют усім! Вы нас познали? Попробуйте угадать, кто это. Давайте все разом. Кася! Гэта сапраўды я. А кто это? Лесик! Не заблытаешь вас. Ну, поглядзімце, познали яны мяне. Ну, хто я? Вара! Адгадалі, якія малайцы. Сёння сусветны дзень тэатра. І мы будзем яго адзначаць па-тэатральнаму. Долучайтеся, будзе весело. Галоўнае, добры настрой. А ён у нас ёсць? Ёсць! А фантазію мы не згубілі? Не! Тады для пачатку вясёлая танцевальная разминка разом с Буронкой Дашей. Чым артыстычней вы будете танцаваць, тым больш удалым будзе сённяшні дзень. Начинаем. Один белый га-га-га. Другі шары, га-га-га. А третя я. А придумай сама. Добра. Я пересты га-га-га. Три вясёлыя гусі. Добра паспявалі. Але гэта толькі пачатак. Наперадзе шоу казачных персонажаў. Мы зараз пераапранемся, і трэба будзе здагадацца, каго мы прадстаўляем. І першы будзе Лесик. А вось і я. Ну, здагадайцеся, хто я? Хто добрай казкай кожным доме. Ту-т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 у. З дзяцінства кожнаму знаёмы. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хто не вучоны, не паэт, а пакарыў увесь белы свет, яго ўсе дзеці пазнаюць. Скажыце, як яго завуць? А давайте разом. Буратино! Ух ты, правильно, вы угадали. Вот ты добро показал. А теперь угадайте, кто я. Не жадаем жить. Эх, по-другому не жадаем жить. Эх, по-другому ходим мы, по краю ходим мы, по краю ходим мы, по краю родному. Ну, кто я? Усе здагадаліся. Ты разбойник з бременских музыкантов. Ой, молодцы! А добрая я артистка. Просто выдатная. А теперь моя черга. Тут у нас стопотворение. Гэта я стопотвору. Гэта варыцца варэнне. То бок я его вару. Па-па-па-па-па-па-па-пам. Здагадаліся, хто я? Ага. А ці няма тут дзе паблізу твайго знаёмага мядзведзя? А ён пайшоў па маліны. Хутка вернецца. Тады ўсё лёгка. Ты Маша, сказки Маша и медведь. Угадалі. Здорово пагулялі. Ага, вось бы яшчэ зараз мультик паглядзець, зусім добра было. Ніякіх праблем. Глядзім. Ага. Калі з'явіўся тэатр? Сапраўды. Лесик, уся надзея на цябе. Так, Лесик, расскажи. Ты ж у нас усявек. Ну добра, слухайце. Ага. Гісторыя тэатра пачалася яшчэ ў далёкай старажытнасці. Калі першабытныя людзі пачалі танцаваць вакол вогнішча. Менавіта так. Ужо тады яны прыдумвалі сабе розныя вобразы. Напрыклад, уяўляючы сцэны палявання, дзе адны былі паляўнічымі, другія дзікімі жывёламі. Вара, цур я паляўнічы. А я олень. Вельмі падобна. Рассказывай далей, Лесик.
Пазней тэатральныя пастаноўкі сталі больш складанымі. Гэта былі ўжо цэлыя прадстаўленні, якія ладзілі падчас народных святаў. А, як каляды ці гуканне вясны? Так, Жавороночки, приляціце. Вяснулетика принесите. класна у вас атрымліваецца. А просто мы таленавітыя. А хто сумняваецца? Але слухайце далей. Ага. Самымі знакамітымі тэатрамі старажытнасці былі тэатры Грэцыі і Рыма. О, Усе артысты выступалі ў масках. Каб быць вышэйшымі, надзявалі спецыяльны абутак падстаўкі – катурны. А для прадстаўленняў ствараліся асаблівыя пабудовы – амфітэатры. ого! Гэта які ж трэба было мець моцны голас, каб артыста пачулі гледачы апошніх радоў. Прыклады такі. Кася, ты самая прыгожая! Дякую, і ты таксама, Вара! Ой, цішэй, дзяўчынкі, глушыце. Зараз у тэатры так крычаць ужо не трэба. Прагрэс дазволіў яму карыстацца ўсімі тэхнічнымі выгодамі. Камп'ютары, мікрафоны, дынамікі, экраны. Усё гэта з'явілася ў сучасным тэатры. А якім ён стане ў будучым? Пажывем, побачым! Ой, здорово! Дякую табе, Лесік, за цікавы расказ. Так, дзякуй. Калі ласка. А зараз у нас на чарзе што? Мультфільм? Мультфільм. Глядзім. Сябры, а зараз я прапаную праверыць сваю фантазію. А як гэта? Вось да кожнага з нас бант. Так, табе, Ой, Кася, прыгожанькі. Лесіку і мне. І што з імі рабіць? Мы усе ведаем, як звычайна выкарыстоўваюцца бантики. Так, гэта найлепшае ўпрыгажэнне для прычоскі. Так. Ага. А яшчэ для касцюма падыходзіць, нават хлапечага. Таксама правільна. Але звычайна. А я прапаную прыдумаць банту незвычайнае прымяненне. Зразумела! Давайте прыдумваць. Цур я першая. Ёсць такі выраз. Вусны бантик. А яшчэ інакш можна. У зайцоў маленькі хвосцік, так? Так, малюсенькі. А калі яго ўпрыгожыць? Цудоўная прыдумка, Лесік. А што ты прапануеш, Вара? А я падару яго нашаму камп'ютару. Так. Ух ты, які святочны! За гэта ён павінен нам паказаць самы цікавы мультик. А ён і не супраць. Пачынаецца! Ну як вам дзень тэатра? Весела пачаўся, але наперадзе яшчэ шмат цікавых прыгод. І ад нас залежыць, якімі яны будуць. Хлопчыкі і дзяўчынкі, вы таксама можаце арганізаваць сваё тэатральнае прадстаўленне І паказаць яго сябрам і бацькам. Тады свята будзе па-сапраўднаму ўдалым. чаго мы вам і жадаем. Да пабачэння, сябры! Сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку!